Вітаю ўсіх гледачоў майго канала. Зараз мы знаходзімся ў Маладзечні і хутка на электрацягніку Р9 накіруемся ў суседнюю вобласць, у горад Смаргонь. Дарэчы, Смаргонь – апошні райцэнтр Гродзенскай вобласці, які будзе прадстаўлены на канале. І зараз вы віртуальна зможаце наведаць усе 17 цэнтраў раёнаў гэтага рэгіёна Беларусі. А з Маладзечна ў мяне ёсць і асобны выпуск, спасылка ў апісанні, а падказка на версіі экрана. Смаргонь знаходзіцца ў 35 кіламетрах на паўночны захад ад Маладзечна на чыгуначнай лініі Маладзечна-Вільня. Электрацягнік, які робіць 8 прыпынкаў, пераадольвае гэту адлегласць прыкладна за 45 хвілін. Цягнік праязджае мястэчка Залессе, якое таксама прадстаўлена на маім канале, дзе знаходзіцца сядзіба Агінскага, аўтара знакамітага паланэзу. Глядзіце спасылку ў апісанні альбо цісніце на падказку на версіі экрана. І вось мы прыбылі на станцыю Смаргонь, праз якую курсуюць 7 пар электрацягнікоў Мінск-Гудагай, а таксама да 5 пар міжнародных у накірунку Калінінграда, 3 з якіх штодзённыя. А вось папулярных калісьці цягнікоў Мінск-Вільня ўжо больш за 6 год як няма. Да станцыі падыходзяць гарадскія аўтобусы, якія збольшага сінхранізаваны з раскладам прыгарадных цягнікоў. Перад тым, як накіравацца ў цэнтр горада, мы наведаем аўтобусны вакзал, які месціцца ў некалькіх сотнях метраў ад чыгункі. Наяўнасць апошняй значна змяншае колькасць міжгародных аўтобусных зносін. Фактычна са Смаргоні можна надзейна дабрацца толькі да Гродна і Ашмянаў. Ёсць адзін штодзённы маршрут у Астравец і 2 разы на тыдзень у Баранавічы. А зараз мы шпацыруем у гістарычны цэнтр Смаргоні. Горад упершыню згадваецца ў пісьмовых крыніцах у 1503 годзе. Зараз тут жыве каля 35 тысяч чалавек. Гэта 5-ы па колькасці жыхароў населены пункт у Гродзенскай вобласці, пасля Гродна, Ліды, Слоніма і Ваўкавыска. Чаму на гербе Смаргоні выяўлены мядзведзь, я распавяду крышачку пазней. Касцёл у Смаргоні будаваўся на пачатку 17 стагоддзя як кальвінскі збор, гэта значыць пратэстанцкі храм. Аднак ужо ў 1621 быў перададзены пад каталіцкі касцёл.
А зараз мы наведаем гарадскі парк, дзе ўсталявана скульптурная кампазіцыя, якая раскрывае наяўнасць мядзведзя на гербе горада. Справа ў тым, што ў 17-18 стагоддзях у Смаргоне існаваў промысел па адлову і дрэсіроўцы гэтых жывёл. Установу ў народзе крыху жартоўна называлі ў тым ліку мядзвежай акадэміяй. Францішак Багушевіч, грамадскі дзеяч, паэт, празаік, публіцыст і перакладчык другой паловы 19 стагоддзя. Удзельнік паўстання 1863-64 гадоў. Адзін з родапачынальнікаў сучаснай беларускай літаратуры. Нарадзіўся паміж Ашмянамі і Вільняй на тэрыторыі сучаснай Літвы. Пахаваны на касцёльных могілках у мястэчку Жупраны ў 20 кіламетрах на захад ад Смаргоне. Непадалёк знаходзіцца новабудаваная праваслаўная царква, а побач з ёй аддзел ЗАГС. Мы ж накіруемся на могілкі, дзе сярод іншых стаіць цікавы помнік пачатку 20 стагоддзя, прысвечаны дзесяцігоддзю незалежнасці Польшчы. На поўдні Смаргоні на рэчцы Оксна вырыта вадасховішча і размешчаны гарадскі пляж, дзе ў спякотнае надвор'е можна асвяжыцца. А ўвечары я накіраваўся на прыпыначны пункт «Маладзёжны», які знаходзіцца ў межах Смаргоні, каб адправіцца ў адваротным напрамку. А на гэтым наша вандроўка ў Смаргонь завершана. Нагадаю, што дапамагчы каналу грашыма можна з дапамогай функцыі «Супердзякуй». Калі вы яшчэ не маеце падпіскі на канал, гэта таксама можна зрабіць, паставіць лайк, пакінуць каментар і падзяліцца відэа з сябрамі. Дзякуй за прагляд, да чарговай пятніцы.